Добрый вечер, дорогие зрители. Вы смотрите «Горячий комментарий», и этот эфир проведу для вас я, Андрей Микрюков. Тема сегодняшнего эфира — возможное потепление отношений с Евросоюзом, о котором говорят после освобождения Анджея Почобута. И говорят очень много, особенно польские политики. Попрошу вас поддержать этот эфир лайками, комментариями и вопросами нашему сегодняшнему эксперту. Но лишь в том случае, если вы находитесь в максимальной безопасности, а это, увы, за пределами Республики Беларусь. И, пожалуйста, не забывайте про донаты, которыми вы можете поддержать работу нашей редакции любой комфортной для вас суммой. Это сделать очень легко, просто отсканировав QR-код на экране, который вы сейчас видите. Давайте начинать. Вчера без громких анонсов был освобожден белорусский политзаключенный, журналист и активист Анджей Почобут. Кроме Почобута, на свободе монах-кармелит Гжежаш Гавел, задержанный в прошлом году якобы за шпионаж, и гражданин Польши Томаш Бероза. Комментируя этот обмен, глава МИД Польши Сикорский выразил надежду на то, что это событие положит начало новому этапу в польско-белорусских отношениях, уточнив, цитата, «Беларусь должна прежде всего хотеть стать членом европейской семьи наций». Вчера же спецпредставитель Трампа по Беларуси Джон Кол сообщил, что снова собирается посетить Беларусь в течение 2-3 недель. Также он заявил, что обсуждается открытие посольства США в Минске и даже возможный визит Лукашенко в Вашингтон. Что же стоит за подобными заявлениями? Ждать ли улучшения отношений с Евросоюзом, визита министров Лукашенко, если уж не в Америку, то хотя бы в Польшу, и возможные оттепели в Беларуси? Обо всем этом поговорим прямо сейчас с политическим аналитиком информационного агентства «Позерк» Александром Класковским. Александр Владимирович, добрый вечер. Витаю вас, добрый вечер. Очень приятно вас видеть в эфире Маланки. Спасибо, что нашли для нас время. И мой первый вопрос, возможно, покажется несколько некорректным, но освобождение Анджея Почобута по значимости сопоставимо с освобождениями вот таких значимых политических фигур белорусской политики, как Бабарика, Колесникова, Тихановский. Или в данном случае оно намного весомее и важнее, вот, например, для Лукашенко, который полностью меняет правила игры, и в данном случае правила игры со своим основным западным соседом Польшей. Ну, сапраўды тут узважваць неяк значнасць тых ці іншых палітычных закладнікаў, можа і не зусім карэктна, але можна сказаць так ці іначай, што і для Лукашэнкі, і для Варшавы гэта была знакавая персона. Для Лукашэнкі, таму што ён разумеў, што можа шмат атрымаць за гэта. Ну а для Варшавы гэта была справа гонару. Вось калі я бываў у Варшаве, я заўжды бачыў білборды і там партрэт Анджея Почобута. Дарэчы, я асабіста таксама вельмі рад ягонаму вызваленню. Мы з ім знаёмы, мы з ім кантактавалі по журналісцкай лініі, нават у адной вандроўцы далёкай былі разам, так што тут я асабіста далучаюся да гэтых віншаванняў у звязку з ягоным вызваленнем. Да, мы тоже поздравляем и Анджея Почобута от всей редакции Маланки, его семью. Александр Владимирович, извините, освободив Анджея Почобута, Лукашенко окончательно лишился всех своих козырей и главного козыря в лице Почобута на давление на Польшу. Так ли это? Ну, ён не толькі ціснуў на Польшу, ўсё ж такі, глядзіце, вось сказаў пан Сікорскі, міністр замежных спраў, што Беларусь павінна паказаць, што яна хоча ў Еўропу. Ну, я сваімі словамі пераказваю. Канешне, дэмакратычная частка беларусаў, вось палітычныя апаненты Лукашэнкі, яны гэты сцяг еўрапейскай інтэграцыі ўзнялі. Але гэта аддаленая перспектыва, і калі казаць пра самога кіраўніка рэжыму, то ён паводле свайго менталітэту, паводле сваіх гэтых савецкіх поглядаў, ён антызаходнік. Ён і нядаўна вось даваў інтэрв'ю прапагандысту Russia Today і казаў, што заходняя дэмакратыя, вось гэтыя еўрапейскія каштоўнасці, ўсё гэта лухта, ўсё гэта хлусня. То бок паводле сваёй прыроды ён антызаходнік. Але ёсць такія вось прагматычныя чыннікі, якія падштурхоўваюць яго разблакаваць дачыненні ў гэтым выпадку з Варшавай, ну і калі шырэй, то з Еўропай. Нейкі час таму ён, відаць, спадзяваўся якраз на пасярэдніцтва Злучаных Штатаў. Як вядома, ужо болей за год ідзе вось гэты дыялог паміж Вашынгтонам
і Мінскам, і, магчыма, менавіта з падачы Лукашэнкі Джон Коул, спецпрадстаўнік Дональда Трампа па Беларусі, спрабаваў націснуць, ну не націснуць, а параіць Літве, каб яна разгледзела пытанне пра транзіт беларускіх угнаенняў праз Клайпеду. Ну, але там пакуль што не вельмі клеіцца, таму што імігранты працягваюць пранікаць на тэрыторыю еўразвязу праз беларуска-літоўскую граніцу, і гэтыя шары ляцяць, і гэтак далей. А вось што тычыцца Польшчы, тут болей такая нейкая выразная перспектыва намечаецца. Ну і Польша для Лукашэнкі, для рэжыму гэта традыцыйна буйны гандлёвы партнёр. Нават цяпер гандаль не такі ўжо малы, хаця накладзены на Беларусь санкцыі. І тут яшчэ некалькі чыннікаў у гэтым плане я б адзначыў. Акрамя ўсяго іншага, тут фонам прысутнічае кітайскі чыннік, таму што, глядзіце, летась Пекін спрабаваў ужо Варшаву і Мінск памірыць. Нагадаю, што тады былі вялікія цёркі і эмісары Пекіна прыязджалі і ў Варшаву, і ў Мінск, таму што Кітай зацікаўлены ў чыгуначным транзіце праз Беларусь у Еўропу. Гэта вельмі такі важны участак так званага вялікага шляху, на які кітайцы ускладаюць вялікія разлікі. Але тады да канца склеіць гэтыя адносіны так і не ўдалося, але факт тое, што цяпер вось Лукашенко, вызваліўшы Пачобута, акрамя ўсё іншага, я думаю, дагадзіў і таварышу Сі, свайму пекінскаму старэйшаму брату. Ну і потым яшчэ адзін момант я б адзначыў, калі гаварыць пра зацікаўленасць беларускага рэжыму ў паляпшэнні дачыненняў з Варшавай. Рэч у тым, што Брусель, еўразвяз, яны арыентуюцца менавіта на Варшаву, у значнай ступені вызначаючы сваю палітыку ў беларускім пытанні, таму што палякі тут бліжэй, яны ведаюць лепей нораў беларускага рэжыму, і ад таго, як Сікорскі ці нехта іншы з польскіх палітыкаў адгукнецца пра дачыненне з Беларусю, залежыць і санкцыйны рэжым, і перспектывы разблакавання еўрапейскага вектару, у якім, вось, як я пералічыў гэтыя прычыны, Лукашенко ўсё ж такі зацікаўлены. И ведь Сикорский вчера, комментируя освобождение Почобута, выразил надежду, и очень существенную надежду, прям артикулировал четко, что он ждет изменения отношений в лучшую сторону. Что может быть изменено? Давайте вот про это поговорим. Вот вы говорили о транзите Китая через Беларусь. Может, откроют железнодорожное сообщение или будет легче белорусам визы наконец-то получать польские? Что может измениться вот в ближайшую перспективу? Так, канешне, і калі б зноў цягнікі сталі з Мінска ў Варшаву хадзіць, пасажырскія маю на ўвазе, а не толькі з кітайскімі грузамі, і калі б болей візаў консульскія аддзелы дыпламатычных місій Польшчы маглі б выдаваць, гэта было б вялікім плюсам, аднак я думаю, што Лукашенко менавіта ў гэтым зацікаўлены. Гэта быў бы выйгрыш для шараговых беларусаў, але ў рэжыма іншыя меркаванні, болей прагматычныя. Хаця, канешне, вяртанне амбасадараў заходніх гэта важны чыннік у сэнсе легітымацыі рэжыму, і невыпадкова Лукашенко з тым жа Джонам Коулам пра гэта вядзе гаворку, і, дарэчы, вось учора на гэтай прэсавай канферэнцыі ў Варшаве Коул акурат і сказаў, што пытанне пра аднаўленне працы амерыканскай амбасады ў Мінску вядзецца. Таму, я думаю, паколькі мы бачым, што Варшава убудоўваецца і даволі удала ўбудавалася, калі казаць пра гэты кейс Пачобута у фарватер амерыкана-беларускага дыялогу, магчыма, што у нейкай перспектыве і польская місія дыпламатычная ў Мінску будзе пашырана і актывізуе сваю працу. Ну і гандаль, хаця тут, ведаеце, ад Варшавы таксама далёка не ўсё залежыць, таму што вось гэтыя абмежавальныя меры, якія стрымліваюць узаемныя двухбаковыя эканамічныя сувязі, яны прыняты на ўзроўні еўразвязу. Ну, іншая рэч, як я ўжо сказаў, польскія палітыкі, канешне, могуць хадайнічаць пра змякчэнне гэтага санкцыйнага рэжыму, аднак і тут не ўсё проста, таму што большая частка гэтых абмежавальных захадаў былі уведзены ў звязку з тым, што беларускі рэжым, дарэчы, дакладней сказаць, Лукашенко,
і ягоныя памагатыя з'яўляюцца суагрэсарамі, дапамагаюць Пуціну ў вайне супраць Украіны. І, канешне, пакуль не будзе там нейкага замірэння паміж Масквой і Кіевам, цяжка спадзявацца, што большая частка санкцый будзе знята. Ну, але расчысціць усё ж такі пэўныя завалы ў двухбаковых дачыненнях, гэта перспектыва магчымая. Зноў жа, тут варта улічваць маскоўскі чыннік у негатыўным кантэксце, таму што Масква, канешне, абсалютна не зацікаўлена ў тым, каб ізаляцыя Беларусі ад захаду аслаблялася і мацнелі сувязі з Еўропай. Наадварот, Маскве выгадна трымаць Беларусь на прывязі, каб яе пакрысе высмоктваць яе суверэнітэт, я б так сказаў. Но все-таки вот анонсирован вояж Джона Коула снова в Беларусь, он анонсировал на май. Я вот недавно в одном из белорусских медиа прочитал, что в Минске на Чижовка-арена будет выступление популярного протестантского проповедника из США Фрэнкела Грэма. Он будет там выступать 16-17 мая. И получается, вероятнее всего, наверное, Коул приедет в эти дни. Как вы думаете? И вообще, что будет после его приезда? Освободят ли политзаключенных снова? И какое количество? Ваше мнение? Ну, што тычыцца гэта грандыёзнага сапраўды мерапрыемства па пратэстанцкай лініі, скажам так, то гэта імаверна, што Коул з жонкай наведаюць, таму што нібыта вось гэты святар пратэстанцкі, ён, як пісалі медыі, сябар сям'і Коула ўвогуле. Так што тут прасочваецца сувязь і магчымая зацікаўленасць гэта спецпасланніка і ягонай жонкі, якая з'яўляецца журналісткай і ў прыватнасці асвятляе такога кшталту мерапрыемствы. Гэта магчыма. Але самае галоўнае, канешне, што мы чакаем вызвалення наступнай групы палітзняволеных. Я думаю, што Коул не анансаваў бы свой візіт у Мінск, калі б не было ўжо нейкай папярэдняй дамоўленасці. Я нагадаю, што ён ужо некалькі разоў летась прыязджаў, і сёлета ў сакавіку таксама быў у Мінску, і кожны раз ён не з пустымі рукамі вяртаўся, і кожны раз колькасць вызваленых палітвязняў павялічвалася. Першы раз, здаецца, было 14 чалавек, гэта ў чэрвені летась, а апошні раз у сакавіку сёлета ўжо 250 чалавек. Таму ўсё ідзе па нарастаючай, і я думаю, што Коул, паколькі ён атрымаў такое даручэнне ад Трампа, і гэта ўсё крокі да вялікай угоды. Ён, як стары сябар, дарэчы, Трампа, канешне, стараецца апраўдаць ягоны давер, і я б адзначыў яшчэ два чыннікі, якія прышпорваюць, магчыма, амерыканскіх перамоўшчыкаў. Па-першае, увосень будуць прамежкавыя выбары ў Кангрэс, і гэта такая вялікая катавасія для рэспубліканцаў, яны там могуць страціць большасць. Карацей, будуць новыя галаўныя болі для Трампа і ягоных людзей. Ну і па-другое, сам мандат Коула на год выпісаны, і час бяжыць хутка, таму ён зацікаўлены выканаць як мага хутчэй сваю місію. Ну а з іншага боку, Лукашенка ж таксама публічна неаднойчы прызнаваўся, што ён зацікаўлены ў гэтай вялікай угодзе. Таму ёсць даволі такія грунтоўныя нейкія спадзевы на тое, што зноў пабачаць волю беларускія палітвязні, закладнікі рэжыму. Прычым яшчэ адзін момант я б адзначыў, што Коул, ну тут, канешне, яму гэта падказваюць прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў, ён пакрысе ўзмацняе патрабаванні да Лукашэнкі. Вось апошнім разам у сакавіку ўжо пераважная большасць палітвязняў засталіся ў Беларусі, хоць раней Лукашенка настойваў на татальнай дэпартацыі. І нават калі вяртацца да Пачобута, мы бачылі на гэтых вось кадрах, калі польскі прэм'ер Дональд Туск яго сустракаў каля мяжы, у руках у Пачобута быў беларускі пашпарт. Гэта таксама, так бы мовіць, шырокі жэст у двукосці я бяру беларускага рэжыму, таму што, як вядома, раней многіх палітвязняў выкідалі за мяжу без усялякіх дакументаў. Большая сделка для Лукашенко — это же, наверное, в первую очередь Биалкалий. То есть получается логично, что после визита вот майского Коула давление на Литву будет еще больше в плане разрешения на транзит. Так, тут, конечно, такая вот цікавая коллизия
назіраецца і магчыма, што гэты ціск будзе з боку Вашынгтона ўзмацняцца, хаця тут усё не так проста. Глядзіце, вось расклад такі, што Лукашенко, ён, канешне, хацеў бы прадаць амерыканцам калійны актыў, ён некалькі разоў публічна пра гэта казаў, гаворка ідзе пра аб'яднанне Нетры-Нежын, гэта былы гуцэрыеўскі актыў, які быў нацыяналізаваны, але, па-першае, ён даволі праблемны, бо на яго пайшло шмат кітайскіх грошай, гэта крэдыт, за які, здаецца, беларускі бок яшчэ не расплаціўся. Так што там вялікія хвасты, і ён яшчэ не выйшаў на праектную магутнасць. Ну і ўвогуле клімат інвестыцыйны ў Беларусі, як вядома, мае вельмі адмоўную рэпутацыю, негатыўны імідж, і таму тут праблема. Гэта Лукашенко, можа, думае, што як у Беларусі ён загадаў, і туды будуць укладвацца капіталы. А Трамп гэтак не можа загадаць, таму што там усё ж такі эканоміка грунтуецца на прыватных кампаніях, на прыватным капітале, і ці захочуць нейкія амерыканскія інвестары пайсці ў Беларусь, гэта яшчэ пытанне. Ну, хаця Трамп, як вядома, ён не саромеецца сваіх блізкіх людзей, сваіх сваякоў прасоўваць, у яго там у адным флаконе і палітыка, і бізнес-інтарэсы сям'і ідуць, таму не выключана, што па паняццях, так бы мовіць, дамовяцца, калі Лукашенко, ён жа ўмее ў такіх выпадках нейкія эксклюзіўныя умовы для улюбёнага інвестара ствараць. Так што гэтая угода вось наконт калію магчымая, але Літва гэта таксама моцны арэшык. Мы бачым, што пакуль што яе пазіцыя такая, пазіцыя яе кіраўніцтва ў тым, што няма ў нас прычыны ісці на саступкі Лукашэнку, і пакуль што вісіць у паветры пытанне палітычнага дыялогу. Хаця той жа Коул у адным з інтэрв'ю адкрытым тэкстам рэкамендаваў, каб Вільня ўступіла ў такі дыялог. Але вось я хочу нагадаць, што акурат на пачатку красавіка літоўскі прэзідэнт Наўседа выставіў Мінску умовы. Ён сказаў, што вось давайте цягам 4 тыдняў адсочым, каб не мігранты не лезлі сюды нелегальныя, каб гэтыя шары не заміналі працы віленскага аэрапорта, і каб грузавікі ўсе вярнуліся. Ну, на сённяшні дзень толькі з гэтымі фурамі неяк болей-меней з грэхам напалам, здаецца, вырашылася пытанне, большасць вярнулася ў Літву, а з астатнімі пытаннямі нейкіх пазітыўных відавочных зрухаў няма. Так што Вільня будзе ўпарціцца. Гэта асобная тэма. Канешне, Штаты пры жаданні могуць націснуць на літоўскае кіраўніцтва, таму што для Літвы вельмі важны такі момант, як прысутнасць амерыканскіх вайскоўцаў на іх тэрыторыі, як такая гарантыя ад нападу з боку Расіі. Так што гэта вось такая адчувальная дэталь, гэта такі мазоль, так бы мовіць, на які могуць амерыканцы пры неабходнасці націснуць. Александр Владимирович, значит, вот такая возможная взаимосвязь, например, с уже за кулисами согласованным транзитом калия из Белоруссии в порт Клайпеды и, например, отъездом офиса Тихановской в Варшаву, это все-таки из разряда таких фантазий, да? Вы маеце на ўвазе сувязь паміж гэтымі Да. з'явамі? То есть это больше конспирологии здесь. Так, я думаю, што тут болей канспіралогіі, хаця няма дыму без агню, у тым плане, што, на мой погляд, было відавочна летась, што дачыненні паміж новым на той момант літоўскім урадам і офісам Святланы Ціхановскай яны сталі халаднейшымі. Што за гэтым стаяла, дакладна сказаць цяжка, але мне здаецца, што тут літоўскі ўрад рэагаваў на нейкія негатыўныя настроі ў сваім грамадстве. У прыватнасці тут трэба сказаць, што беларускія спецслужбы Лукашэнкі вельмі удала згулялі вось у гэты літвінізм, падкінулі гэту прынаду, на якую павялася частка літоўскага грамадства, і на роўным месцы, таму што праблема гэта, на мой погляд, выедзенага яйка не каштуе, але разгарэлася гэта дыскусія пра літвінізм, ажывіліся гэтыя фобіі, а гэта
не дзіўна, таму што літоўская нацыя, яна, па-першае, не вельмі вялікая, па-другое, яна мае вельмі траўматычны гістарычны досвед, і таму вось гэтыя засцярогі ажывіліся, гэтыя фобіі, якія ў цэлым паўплывалі на стаўленне да беларусаў. Мы ж бачым, што і колькасць візаў, там колькасць дазволаў на жыхарства змяншаецца. І, напэўна, у гэтай сітуацыі каманда Ціхановскай стала сябе меней утульна адчуваць. Ну і былі ж канкрэтныя захады, як зніжэнне ўзроўню аховы Ціхановскай. Гэта таксама выклік у сэнсе бяспекі. А з іншага боку, Польшча прапанавала свой гэты варыянт. Тут, я думаю, калі зноў жа вяртацца да польскага трэку, то Варшава хоча быць такім лідарам у рэгіёне, і гэта болей моцная, болей багатая краіна, болей амбіцыйная, скажам так. І таму, я думаю, яны зрабілі вось гэта запрашэнне Ціхановскай і яе камандзе. Ну, нейкай трагедыі я ў гэтым не бачу, таму што ў Польшчы сапраўды большая, чым у Літве, беларуская дыяспара. Разам з тым частка офіснай каманды застаецца ў Вільні, працягвае там працаваць. Таму я б не сказаў, што ушчэнт неяк разарваны адносіны паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі і афіцыйнай Вільняй. Последнее время очень много вопросов от наших зрителей, вот когда участились контакты администрации Трампа с Лукашенко и его чиновниками, почему европейские, и в данном случае контексте, да и сам Трамп, и американские чиновники так заискивают перед Лукашенко. Опять же, вот, извините, кашель. Даже вот опять же польские политики, которые зазывают Лукашенко в европейскую семью, это что? Такой тонкий... Политический троллинг, в том числе Путина, это просто дипломатический этикет или за этим скрывается действительно что-то другое? Я думаю, что той же Коул, он просто стары, так бы мовіць, хітрун, я б так сказаў, ён перамоўшчык. Увогуле, ён не дыпламат, як вядома, а юрыст, і ён шмат якія далікатныя даручэнні Трампа ў свой час выконваў, выручаў яго, скажам так, і ён ведае, як падкаціцца да тога ці іншага кліента. У яго багаты досвед, багатая практыка, і таму ён проста лесціць Лукашэнку, ён, відаць, раскусіў яго, убачыў, што правитель беларускі вельмі падкі на вось такую ліслівасць. І той же Коул, чаму я кажу, што тут просто гульня такая, таму што той же Коул у адной з амерыканскіх аўдыторый нядаўна шчыра пачаў расказваць пра свае ўражанні ад Лукашэнкі, там былі водгукі зусім іншыя. Я нагадаю, ён сказаў, што Лукашенко да чорцікаў быў спалоханы тым, як мы абышліся з Мадурам і з Хаменеі, і яшчэ нейкія рэчы такія даволі непрыемныя для Лукашэнкі ён там прамаўляў. Магчыма, Коул не ведаў, што гэта ў паблік пойдзе, но але гэта ўжо ягоныя праблемы. Факт тое, што я б не надаваў вялікага значэння гэтым словам, гэта проста такая дыпламатычная ліслівасць, гэта гульня на слабых нейкіх месцах кліента, так бы мовіць, у гэтай сітуацыі, бо Лукашенко пры ўсім пры тым, ён жа пакутуе на такі комплекс непаўнавартасці, што яго вось не запрашаюць на захад, што ён такі стаў нерукапаціскальны, а яму гэта вельмі хочацца. Ён ужо ўсяго дасягнуў у сваім жыцці нібыта. Шмат гадоў кіруе, усялякія даброты ў ягоным распараджэнні, цэлая краіна, але ж яму хочацца яшчэ быць на адной роўніцы з самымі магутнымі сусветнымі гульцамі. Ну і Коул яму ў гэтым пытанні падгульвае. И вот Коул возвращается в Беларусь, в мае, вероятнее всего, это произойдет, возвращается с новой порцией лести, наверняка водку пить не будет, или, как он говорил тоже в одном интервью, будет выливать на стол. Но все-таки вы заметили, что после каждого визита Джона Коула в Минск, скажем так, репрессивный механизм начинает работать с удвоенной скоростью. Вот был последний раз Коул в Минске. Вот эта жуткая история с ЕГУ. Лукашенко подписал совершенно первобытный закон по поводу ЛГБТК+, child free, смене пола и так далее. В мае приезжает Коул в Минск. На что пойдет, вот какие фантазии посетят режим Лукашенко в этот раз, после визита? Репрессионные фантазии, которые станут реальностью.
Ну, я б не звязваў гэтыя вось дзеянні, брутальныя дзеянні беларускага рэжыму менавіта з гэтымі цыкламі прыездаў Коўла. Гэты канвеер, ён працуе няспынна, і калі казаць пра гэтую гісторыю з ЕГУ, тут увогуле такая трагікамічная сітуацыя, таму што заяву ў Вярхоўны суд аб прызнанні ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыі падаваў летась тагачасны генпракурор Андрэй Швед. А сёлета ён жа праштампаваў гэтае рашэнне ўжо ў якасці старшыні Вярхоўнага суда, то бок сам сабе даў пас, кажучы футбольнай мовай. Таму гэты працэс бюракратычны, як бачым, ішоў болей за паўгода, з верасня летась да красавіка сёлетняга. І я не думаю, што тут нейкая наўмысная была спроба вось паказаць фігу там амерыканцам ці камусьці. Гэта проста працуе вось гэты канвеер, і сапраўды я тут з вами згодны, што ў гэтым вялікая праблема. Як я ўжо згадваў, Коул пачаў ставіць пытанні перад Лукашэнкам, вось каб не дэпартавалі вязняў, калі яны хочуць заставацца ў Беларусі. Потым нядаўна ў адным з інтэрв'ю зноў жа ён сказаў, што вось гэта непарадак, я сваімі словамі перадаю, але сэнс быў у тым, што калі ён 10 выпускае і 10 саджае, гэта ненармальна. Так што штаты пакрысе пачынаюць прыціскаць сваімі патрабаваннямі, але тут я б занадта вялікіх надзей з гэтым не звязваў, таму што ўсё ж такі цяперашняя адміністрацыя Белага дома, цяперашнія людзі Трампа, гэта, ну, не сказаць, што вялікія там змагары менавіта за свабоды, за правы чалавека, яны вырашаюць прагматычныя задачы для іх вызвалення палітвязняў, як некалі сказаў генерал Келах, адзін з перамоўшчыкаў, гэта толькі пабочны эфект. Іншая рэч, што сам Лукашенко ўсё ж такі, калі вяртацца вось да гэтай тэмы, што ён зацікаўлены неяк разблакаваць дачыненні і з Вашынгтонам, і з Еўропай, канешне, ён цяпер перад дылемай. З аднаго боку, ён разумее, што варта хаця б сцішыць неяк трохі гэтыя рэпрэсіі, а з іншага боку, пасля 20-го года, пасля вось гэтай мірнай рэвалюцыі, ён ужо баіцца адкручваць гайкі, таму што баіцца новых вось гэтых выбухаў палітычнай ненавісці, скажем так, з боку значнай часткі ўласнага народу. Таму для яго цяпер вялікая калізія. Я думаю, што на практыцы беларускія ўлады будуць старацца неяк, па-першае, замаскаваць гэтыя рэпрэсіі. Часткова мы ўжо гэта бачым, таму што раней вось былі гэтыя так званыя пакаянныя відэа, цяпер гэту практыку спынілі сілавікі, шыфруюцца даты палітычных працэсаў, нават праваабаронцы не заўжды пра іх ведаюць. Ну і потым, так кладучы руку на сэрца, Лукашенко ж усё ж такі нагнаў на беларускае грамадства шмат страху, і я думаю, што калі там у некалькі разоў зменшыць маштаб гэтых пасадак, то наўрад ці заўтра беларусы незадаволеныя рэжымам узнімуць галаву і выйдуць на вуліцы. Так што у гэтым плане, я думаю, што вялікай рызыкі для Лукашэнкі, каб ён сцішыў гэтыя рэпрэсіі, няма. Ну, але тут уже пытанне ягоных комплексаў, ягоных гэтых вось уладных інстынктаў. Да, к сожалению, в любом случае оттепели в Беларуси ждать не приходится, собственно, пока Лукашенко у власти, пока Путин у власти, пока вся вот эта система, скажем так, оккупировала Беларусь. И тогда в контексте, вот в плане резюме нашего сегодняшнего эфира, ваши прогнозы вторая половина года. Вот что получится и что получит Лукашенко, хочу процитировать Джона Коула, опять же, вот из вчерашнего интервью. За свою готовность к конструктивному взаимодействию с США. Вот что он получит во второй половине этого года, если будет сотрудничать? Ну, зноў жа, тут трэба адказы абставіць агаворкамі, таму што я думаю, што Крэмль будзе палкі ў колы ставіць, і гэты працэс зусім не гарантаваны, але паколькі ўсё ж такі і Лукашенко, і людзі Трампа зацікаўлены ў гэтай вялікай угодзе, то я думаю, што імаверна, ну, недзе я б даў 60% супраць 40%, што большасці амаль што ўсе палітвязні будуць вызвалены ў другой палове года. Ну, Лукашенко атрымае зняцце тых санкцый амерыканскіх, якія засталіся. Магчыма, будзе прасоўванне ў калійным пытанні, ў пытанні транзіту калію. Ну і, як сказаў Коул, ідуць перамовы пра вяртанне амбасады амерыканскай у Мінск. Магчыма, на гэтым трэку таксама
будзе зрух, хаця гэта пытанні, якія за дзень і нават за тыдзень не вырашаюцца, канешне. Да, будем, конечно, надеяться, что политзаключенных выпустят всех и в этом году. Спадар Александр Владимирович, шчыра вам дзякуй за гэтую гутарку, было вельмі і вельмі цікава. Шчыра дзякуй. Дзякуй вам таксама за запрашэнне, усяго найлепшага. Усяго найлепшага і жыве Беларусь. 100%. Жыве вечна. Жыве До вечна. побачення. Политический аналитик Александр Колосковский был в нашем вечернем эфире. А вам, дорогие зрители, напомню, что мы теперь есть и на Patreon. Поддержать нас очень просто. Только можно и надо, и нужно отсканировать QR-код на экране, вы его сейчас видите. Это помогает существовать независимой белорусской журналистике и развивать Маланку. Спасибо вам за вашу поддержку, ваши лайки, просмотры и комментарии. Всего хорошего, берегите себя, обязательно увидимся и живи Беларусь!